Канец вайне. Колькі радасці, хвалявання ў гэтых словах. Помнік патрэбна паставіць. А ён ёсць, ён пастаўлены. У Амерыцы, у Каліфорніі, у порце горада Сан-Дыега ёсць помнік, які я назвала «Канец вайне». Жнівень 1945 года. Нью-Йорк. Вяртаюцца з фронту хлопцы маладыя, жывыя, такія шчаслівыя, бо засталіся жывымі ў той страшнай вайне. Ідуць яны па горадзе, лета, шчасце, радасць і бачаць маладзенькія дзяўчаткі у белых халаціках, сёстры міласэрныя. Падбягае Радрыгес да Сюзанны, хапае яе і цалуе. І гэты момант бачыць фотакарэспандэнт. Ён тут жа здымае гэты кадр, і ён абляцеў увесь свет. Ну, няхай усю Амерыку. Ён быў надрукаваны. І значна пазней у Сан-Дыега паўстаў гэты помнік. Канец вайне.